Расклад на заўтра. Больш, чым культура. Гэтым разам пачнём з асабістага. Апошнім часам я жыву ў Вільні. Файны горад, з якім не вельмі проста дамовіцца, бо побач жывуць 3 прыўкрасныя помнікі. Ліверпульскі акулярнік Джон Леннон, вынаходнік псіхадэлу Фрэнк Заппа і садуменны старэйшы Леонард Коэн. 3 героі гукавых сцяжынак. Наколькі ведаю, у кожнага нуль дачынення да Вільні. І тым не менш, яны тут. Як на мяне добры знак. Значыць, яны для тутэйшых важныя. Значыць, і мне тут будзе неблага. Бо аматар Запы па вызначэнні не можа быць ёлупнем, а Коэну месячы перыядычна ахвяруюць ці то цёплы шалік, ці то цёмныя акуляры. І гэта не пра спевы. Гэта пра любоў. І вось вам пытаннішка, навошта ўкладвацца ў культуру? І вось вам адказ. Бо камунізм забілі Бітлз, Джинс і Кока-кола. І ў гэтай формуле больш праўды, чым падаецца на першы погляд. Сутнасць пытання ў разуменні, як працуе культура і навошта яна патрэбная. У 3 банальных яе трактоўках музей, забава, агітрэсурс ёсць агульнае ўспрыманне культуры як інструменту кіравання масамі. У гэтым выпадку культура першапачаткова неістотная і другасная. Яна прылады ўлады і мае сэнс толькі як дадатак да палітыкі з эканомікай, як сэрвіснае абслугоўванне ўладных інтарэсаў, пазбаўленай самастойнай вагі і асобнай гісторыі. З такога гледзяшча стратэгічна ўкладвацца ў культуру сапраўды смешна, прасцей укладвацца ў палітыкаў і гульцоў эканамічнага поля. Але акурат тут маем праблему. Бо менавіта праз недаацэньванне сэнсу і ролі культурніцкай працы Беларусь ператварылася ў калгасную дыктатуру з усімі яе фатальнымі рысамі, неразвітой палітычнай альтэрнатывай, запалоханым электаратам, аварыйнай міграцыяй крэатыўных элітаў і культурніцкім тэрорам як галоўным рэсурсам выхавання лаяльнасці. Службовае інструментальнае трактаванне культуры мне ўяўляецца глыбока памылковым. Бо выкрэслівае з функцыянала культурнага поля вельмі важны элемент – яго шматстайную, неадназначную крэатыўнасць, штодзённую працу нацыі ў пошуках самой сябе. А яшчэ права дзейнічаць незалежна ад дэкрэтаў і указаў, здольнасць ствараць новыя культурныя матрыцы, практыкі і каштоўнасныя устаноўкі. Важна зразумець, няма ніякай асобнай культуры з выразнымі ды яснымі межамі. Любы факт нашай рэальнасці, ад прыватнай кавярні да авангарднага балета, мае культурнае вымярэнне. Любое дзеянне мае культурную вагу. Таму культурніцкі актывізм – гэта шырэй за чыста культурніцкія практыкі ў межах культурніцкіх інстытуцый. Гэта больш, чым культура. Чаму? Бо жывая культура ва ўсёй яе разнастайнасці не проста блок пасланняў, пакет тэкстаў, набор каштоўнасцяў, жыццёвыя стандарты і калекцыі артэфактаў. Гэта форма жыцця. Мадэлі дзеянняў, з дапамогай якіх нацыя адбудоўвае сваё самавызначэнне. І што яшчэ важней, культура ёсць рэсурсам самаарганізацыі. Гэта тое, якімі і кім мы дазваляем сабе быць. Культура нацыі – гэта набор практыкаванняў у ідэнтычнасці, таму абарона культуры больш за падтрыманне адукацыі ці культурніцкай індустрыі. Гэта абарона нацыянальнага суверэнітэту і ментальнай незалежнасці. Для посткаланіяльнай малой нацыі падтрымка культуры фактычна пытанне жыцця і смерці, бо праз поп-культурныя, медыйныя ды інтэлектуальныя інтэрвенцыі рускага міра фармальна незалежнай дзяржаве вельмі лёгка стаць правінцыяй суседняй імперыі.
лакальная культура выступае сродкам ментальнай самаабароны. Яна прадукуе незалежнасць і выкладае свабоду ад знешняга ціску. Праз культурніцкую працу мы камунікуем са светам і адначасова ствараем неабходную дыстанцыю. Мы разам, але ж мы розныя. Нармальная экасістэма культуры працуе ў рэжыме сталага канцэптуальнага пошуку, крытычнай экспертызы і ратацыі кадраў. У ёй адбываюцца ўзаемадзеянне розных паверхаў культурніцкай вытворчасці, барацьба за спажыўца, гульні з кантэкстам і сэнсавае абнаўленне. Але сёння гэта ўжо не пра Беларусь. Сучасная беларуская культурніцкая сітуацыя, гібрид татальнай бюрократызацыі дзяржаўных інстытуцыяў, сілавой зачысткі культурніцкага поля, дзяржаўнага культурніцкага тэрору і крызісна-аварыйнага рэжыму працы крэатыўных элітаў. Расцярушаны белкульт жыве на абломках былога культурнага парадку і функцыянуе як набор яго аскепкаў. І гэта першая прыкмета гуманітарнай катастрофы. Бо адтуль, дзе не працуе культура, рана ці позна прыходзяць танкі. Не можа быць здаровай культуры ў хворым грамадстве, але і з хворой культурай грамадству не быць здаровым. Беларуская культура апынулася ва ўнікальнай сітуацыі фактычнага выгнання з краіны. Таму яна вымушаная карэктаваць сваю стратэгію, тактыку і місію. Відавочна, што сёння беларуская культура і мастацтва выйшлі за межы простага стварэння культурніцкіх прадуктаў. Белкульт цягам апошніх гадоў стаў сапраўдным цэментам, здольным спалучаць розныя суб'екты палітычнага поля ды грамадзянскай супольнасці. Па-за межамі палітычнай канфліктнасці і геаграфічнай раз'яднанасці, насуперак дэпрэсіі выгнаннікаў, праз крэатыўную перазагрузку і асабісты кураж. Беларуская культура сёння больш, чым культура. Гэта фармат прысутнасці і формула дзеяння. Укладаючыся ў культуру фінансамі, рэсурсамі, асабістымі высілкамі супольнай энергіі, мы адчуваем сябе жывымі. Мы падтрымліваем сацыяльную адказнасць і грамадзянскі актывізм. Мы укладаемся ў права на крэатыўнае самавызначэнне і роўныя магчымасці на асабісты рост. Мы атрымліваем права на жыццё, на выбар будучыні і свабоду творчасці. Гэта больш, чым культура. Бо гаворка пра рэанімацыю нацыі. Дарэчы, пра нацыю, дакладней, пра фармаванне нацыянальнай свядомасці. І тут важна развесці беларускасць і беларушчыну. Скажам такім чынам. Беларускасць – стан свядомасці і мадэль ідэнтычнасці. Беларушчына – ягоны рэсурс. Тэксты, падзеі, практыкі. Тады беларускасць жыве як розныя версіі зборкі зместу, як дыялекты беларушчыны. Беларушчына – рэсурс самавызначэння, беларускасць – кшталтаванне гэтых высілкаў. Яна не прадукт, а працэс. Гэта будоўля з бягучай ратацыяй кадраў, дзе перманентна хтосьці лажае, стабільна не хапае цвікоў, майстры не выходзяць з астралу, а зверху сыплюць нечытальнымі дырэктывамі. Сэнс не ў тым, каб дачакацца адэкватных забудоўшчыкаў, а ў тым, каб зразумець, што гастарбайтары не ратуюць і не зробяць нам нацыі. Застаецца жыць сваё, такім, як ёсць. Бліскуча шматзначным, нязручным і недарэчным, шурпатым і нязломным, часам катастрафічным, часам геніяльным. Беларускасць – абдрукоўка ў чужых фаліянтах, адвечны канфлікт інтарэсаў і посткаланіяльны вандроўны цыркус. Радзіма герояў і парад прыстасаванцаў, лясныя браты у зале паседжанняў Савета Рэспублікі. Мова не ўсё. Пашпарт не ўсё. Традыцыя якая? Памяць акей, але ў чыім выкананні? Беларускасць у яе дагматычна-аўтарытарным фармаце версія любові да радзімы, якая рушыць як марш апантаных. Шануе культуру крыўдаў,
песціць камісарскі кураж напалам з міфацэнтрычным трызненнем і спалучае савецкае іншадумства з піянерскай верай у перавыхаванні няправільных суайчыннікаў. Нацыянал-рамантызм не лепшы і не горшы за ўсе іншыя фантазіі, і як усе яны, не мае шансаў перамагчы. Бо па-за марамі існуе спантанная штодзённасць нізавой беларускасці. Супярэчлівая, нелінейная, шматмоўная і полікультурная. Нізавы белкульт адмяніць немагчыма. Ён жыве не ідэямі, а пачуццямі і ўсё перакладае на сваю адмысловую мову, мову сітуацыйнага дзеяння, якой не знайсці ў падручніках і метадычках, і гэта зноў больш, чым культура, у яе камандна-дырэктыўным варыянце. Грамадзянская версія нацыі – культура шматгалосся і неадназначнасці. Яна па вызначэнні несумяшчальная з кананічна манатоннай мадэллю закрытай нацыянальнай свядомасці. Адсюль вынікае, што правільнай беларускасці не існуе. Зрэшты, і няправільнай таксама. Ёсць практыкі беларускасці, набор самавызначэнняў у праблемным асяроддзі. Нашая адметнасць – рэч натуральная і непадробная. Менавіта таму яе нельга накіраваць ды ўзначаліць. Гэта інтуітыўны стан свядомасці, ён жыве, а не агучваецца. Таму выглядае нябачным. Хаваецца паміж радкоў сацыялагічных апытанак і робіцца важкім адно кароткія моманты выбару лёсу, калі здыхае эпоха і вар'яцеюць капітаны нашых касмалётаў. З намі ўсімі адбылася Беларусь. Таму наша руская мова – гэта не ваш рускі язык. Не верыце? Чытайце Змітрая Строцава, Тацяну Заміроўскую ці Сабіну Брыло. І не прыходзьце сюды з рускім мірам, у нас тут свае рэміксы. Як казаў маршал Маклюін, што б не паказваў тэлевізар, калі яго глядзіць кітаец, гэта будзе кітайскае ТБ. Не таму, што хтосьці загадаў, не таму, што хтосьці захацеў, а таму, што працуе пэўная оптыка спажывання рэчаіснасці, якая відавочна не ёсць простым наборам канцэптаў ды правіл. Яе немагчыма набыць у краме альбо усталяваць на сваю прыладу. Размова тут пра шматслойныя плыні зместаў і складаныя малюнкі паводзінаў. Гэта не ўстойлівая схема дзейнасці, а сітуацыі, акалічнасці і падзеі. Вось, напрыклад, тыдзень таму перастрэліся з сябрамі, узялі па каве, абмеркавалі свежы серыял і дзе ўзяць грошы на жыццё, паспрачаліся, у якой кавярні робяць лепшы эспрэса, а ў калегі кніжку перакладаюць на нямецкую. У жонкі беларускі пашпарт амаль скончыўся, а яшчэ сяброўка захварэла і ў Беласток клічуць пра Белкіно паразмаўляць. Дык што ў выніку адбылося? Культурны івент, багемная туса ці тэхнічны прыпынак? Штука ў тым, што тут ніхто свядома не заняты культурніцкай дзейнасцю і вырабам культурных каштоўнасцяў. Тут ввогуле не пра тое, тут пра жыццё. Зрэшты, гэта і ёсць жыццё, агучка і дызайн розных вымярэнняў чалавечага існавання. Культура тут працуе, але ўскосна, міма паняткаў на сітуацыйна-практычным узроўні, які не паддаецца тлумачэнню праз купку простых маркераў накшталт нацыянальнага праекта, культурніцкіх інстытуцый альбо культурніцкай палітыкі. Тым больш немагчыма вызначыць, выдаліць ці выправіць нейкі асобны культурны чыннік у жыцці чалавека ці грамадскага ладу. Ты ёсць тэкстам, ты ёсць прабелам, ты ёсць суплётам настрояў. І гэта таксама больш, чым культура, у яе банальным разуменні. Навошта гэта ведаць? Каб лепш разумець нашу сітуацыю і пазбавіцца сіндрому планіроўшчыка. Бо калі краіна не чысты аркуш рысавай паперы, дык ты дакладна не майстар каліграфіі. Беларускасць насамрэч
не праграма перазагрузкі несвядомых, а мазаічнае існаванне транзітнай памежнай нацыі. Прыхаваная ідэнтычнасць на скразняках эпохі. Невідавочная, відавочная. У самой краіне беларускасць належыць беларусам па праву паходжання, нават калі яны гэтага не бачаць і не разумеюць. А вось для замежніка ці эмігранта альбо беларуса за мяжой гэта ўжо свядомы выбар. Засваенне пэўнага патэрну, уваход праз беларушчыну. Адсюль два ўзроўні беларускасці – інтуітыўны і канцэптуальны, патаемнае і публічнае. Першы здараецца, другі вырабляецца. На першым узроўні сітуацыйны джаз, на другім – ментальныя канструкты. Ці могуць яны адбыцца адзін без аднаго, а не гош? Збольшага так усё і ідзе. Людзям слова замінае побыт, побыт не цікавіць нашая бабатня, а асяроддзе ўсё адно, бо ў яго свае партытуры. Ёсць спакуса вульгарна падзяліць новую беларускую культуру на дзве працоўныя зоны – публічных і патаемных. Публічныя існуюць у двух вымярэннях – выязным і мігранцкім. Не хаваюць імёнаў і не супраць трапіць у кадр чарговага карэспандэнта. Патаемныя таксама маюць дзве версіі – ціхія мігранты і сакрэтныя інсайдеры. Публічныя змагаюцца за статус і будуюць умоўныя рэпутацыі. Патаемныя сыходзяць у цень выязных рэтрытаў і канспіратыўных праектаў. І тыя нібыта чагосьці вартыя. Але ім няма каму пра гэта распавесці. Гэта дыскатэка лабараторных мышанятаў для абраных спажыўцоў, іншых лабараторных мышанятаў. Але пасля 2020-го надышла новая трэцяя плынь. Людзі посткатастрафічнай штодзённасці. Актывісты з вольнай лакацыі і размытай біяграфіяй, маргінальныя рэшткі былой крэатыўнай клясы. Можна іх смела лічыць рэаніматарамі авангарду мінулага стагоддзя. Працоўны функцыянал музейнай шчуры прыўкраснай эпохі. Яны здольны спалучаць чорны сарказм нямецкага экспрэсіянізму, практыкі сюррэалістычнага аўтаматычнага пісьма, джазавую энергетыку амерыканскіх бітнікаў і палынны водар савецкага самвыдату. Гэта чарговая культура пост. Рух пасля таго, што 5 год таму лічылася нацыяй. Што з ёй рабіць, пакуль не зразумела, бо слоўнік не паспявае за падзеямі. Геапалітычныя расклады пазамінулага і мінулага стагоддзяў ужо не адпавядаюць рэаліям новага інфармацыйнага ды культурнага парадку. Сеткавая камунікацыя працуе па-над межамі і цэнзурнымі бар'ерамі. Больш важны не ідэалагічны, а якасны разрыў. Я кажу пра сэнсавы і функцыянальны падзел на інерцыйна-другасны самапаўтор, незалежна ад лакацыі і выбару палітычнай пазіцыі і актыўны інавацыйны культурніцкі актывізм новых еўрапейцаў. Прынцыповая асаблівасць беларускай сітуацыі – краіна без краіны. Праца ў рэжыме дэцэнтралізаванага мігранцкага крэатыву. Сэнс утварання культурніцкія структуры – тэатры, выдавецтвы, музычнай супольнасці, медыйныя праекты, аналітычныя групы сёння дзейнічаюць збольшага па-за дзяржаўнымі межамі. Можна лічыць гэта праблемай альбо перспектывай. Бо раскіданасць чалавечых і тэхнічных рэсурсаў па краінах і кантынентах толькі дадатковы аргумент на карысць адмовы ад шаблонных крокаў і учорашніх рашэнняў. Няма краіны, значыць, фармуем не стацыянарнае культурнае асяроддзе, а каманду мабільных транснацыянальных гульцоў, якія ўмеюць працаваць з чужымі лакальнымі культурнымі палямі. Робім транзітыўны крэатыў, неабмежаваныя мігранцкія зоны, а сетку дынамічных дыаспараў з добрым рэсурсам росту. Не разрывы, а монтажныя склейкі. Не рэчы, а сэнсы і магчымасці. Белкульт незваротна ператвараецца ў міжнароднае прадпрыемства
і глобальны праект. Краіна – гэта мы. Краіна там, дзе мы. Будаваць Беларусь можна ўсюды, дзе ёсць беларусы. Не замыкацца ў лакальных гета, а выходзіць на міжнародныя калабарацыі. Што будуем? Не настальгічна прыпылены Брайтан-Біч, а жывое канкурэнтнае асяроддзе. Працоўны сегмент глобальнага поля, зону еўрапейскіх камунікацыяў і супольных крэатыўных праектаў, гнуткую ідэнтычнасць. Ёсць зразумелая стратэгічная мэта – пераадолець падвойнае тармажэнне, то бок лукашысцкую інерцыйную стабільнасць і культурніцкі шок прайгранай рэвалюцыі. Абедзве гэтыя культурніцкія сітуацыі сябе вычарпалі. Агульная задача – не ратаваць, а дазволіць развівацца, ствараючы умовы для сталага росту. Жыццёва важныя неразовыя датацыі і прымусовае адміністраванне, а перазапуск культурнай дынамікі. Яна ж падмурк самаарганізацыі грамадзянскай супольнасці. Ёсць сэнс адмовіцца ад патэрналісцкага і спажывецкага падыходу да культурніцкіх працэсаў. Менеджмент не выгадуе запу. Грошы не зробіць Ленінам. Нам патрэбныя не новыя міністэрствы, а новыя правілы існавання. Асяроддзе спрыяльныя для самаарганізацыі крэатыўных супольнасцяў. Не вертыкалі ўладнага падпарадкавання, а гарызантальнае сецева праектных структураў і творчых альянсаў. Задача – запусціць кола. Стварыць новы цыкл, які існуе ў культурна развітых краінах, але да гэтага часу не развіўся з вядомых прычынаў у Беларусі. Рыхтаванне і перападрыхтаванне артыстаў, выхаванне публікі, публічная прамоцыя, сістэмная экспертыза і гэтак далей. Але з важнай асаблівасцю, абумоўленай унікальным станам беларускага культурнага поля, з усё большым уплывам на сумежныя палі. Палітычнае, грамадскае, эканамічнае, і гэта зноў больш, чым культура. Бо тут вырашаецца пытанне жыццяздольнасці беларускага грамадства. Можна пазначыць 3 працоўныя вымярэнні беларускасці – памяць, штодзённасць, перспектывы. Разам яны працуюць як 3 складнікі самаразумення з розным адсоткам кожнага кампанента ў розных версіях зборкі. Адпаведна, маем 3 базавыя канцэптуальныя міксы і іх носьбітаў. Першы – рэтра-настальжы рэканструкты, дзе шчыруюць рэаніматары былога. Другі – дызайн наяўнага, і тут працуюць прагматыкі. Нарэшце трэці – гэта праекты пажаданага, справа візіянераў. Першыя выдумляюць традыцыю, другія – харэаграфію штодзённасці, трэці – сняць будучыню. Аднак мінулае невідавочна, будучыні няма, застаецца наяўнае. Самаробнае кіно паміж архівам і праектам інтуітыўны варушняк большасці. Большасць не складае маніфестаў, большасць не шукае імёнаў ды сэнсаў, яна папросту ідзе скрозь лёс. Ладзіць свой прыватны перформанс. Сваю фрагментарную рэчаіснасць у прысутнай адсутнасці адназначных праўдараў ды камісараў. Большасць жыве беларускасць, пакуль разумнікі яе тлумачаць. Але тае бяды. Быць рознымі нармальна. І спрэчкі гэта важна, і быць нязгоднымі добра, і барацьба за рэсурсы гэта натуральна. І беларус гэта не алібі і не знак якасці. Хопіць будаваць нішавыя пляцоўкі для вечна пакрыўджаных. Час гадаваць адкрытых, дынамічных і незашораных. Не культурніцкіх бюракратаў, а новых актараў глобальнага культурніцкага рынку. Дык у чым перспектыва? У своечасовым развітанні з радзімай. Моц памежнай нацыі не ў этнацэнтрычным абмежаванні, а цалкам наадварот. У пашырэнні колькасці знешніх вектараў руху і культурных кантактаў.
як на мяне, ад імперскай расейшчыны нас выратуе не альтэрнатыўная манаполія, а лапікавая ідэнтычнасць. Нам патрэбна не згуртаванасць, а раз'яднанне. Культура цывілізаванага суіснавання разнастайных форм асабістага выбару. Што вырабляем? Істотна невызначальнае, экзістэнцыяльную партызанку незавершанага шчасця. І, як падаецца, галоўны вораг не там, дзе народ яго уяўляў некалькі дзесяцігоддзяў. Гэта не місцер Путін. І не кардонны рэжым Лукашэнкі нам фатальна замінаюць уласная інерцыя, звычка да моцнай рукі і гарачая любоў да вертыкалі ўлады. Новая культура скончыцца там і тады, дзе і калі хтосьці здолее яе узначаліць. Але ж ці можна адбудаваць сваю беларускасць, калі ніхто цябе сістэмна не вучыць беларушчыне? Напэўна, так. Бо ў валізках мабільнай нацыі маем рэсурс самавызначэння – тэксты, асобы, падзеі і ўзоры. Акудовіч, Прылуцкі, Мартысевіч, Кузьміч, Камоцкая, Вежнавец, Пушкін і Ашурак, вайна і акрэсціна нацыю гадуюць чытанка, сям'я і вуліца, асабісты густ і шыза рэжыму, сябрукі і панты, грамадскі актывізм, натуральнае асяроддзе ды культурны кантэкст. Беларускасць не ментальны імплант, а стан свядомасці і культурны выбар. Нявызначанасць беларускай ідэі насамрэч не мінус, а плюс. Беларускасць адкрыты праект, які харчуецца усім дасяжным нашага зроку, ад відавочнага да экзатычнага. Сіндром самазванца, японскія коміксы, украінскі попс, расійская публіцыстыка, амерыканскі псіхадэл, усходні дзен, скандынаўскі дызайн, высокае, нізкае, пасрэднае, усё, што здолеюць знайсці і засвоіць беларусы. Геалакацыя робіцца умоўнай. Этнічная прыналежнасць складанай. Нацыя жыве на розных хуткасцях, у розных кірунках, мовах, краінах ды эпохах. Больш чым культура, гэта сацыяльны актывізм праз крэатыўныя практыкі. Гэта дызайн посттаталітарнай нацыі. Дык што рабіць? Вучыцца вольнаму руху праз культурныя палі суседзяў. Вырабляць канцэпты і ідэі. Рок-н-рол, інтэлектуалізм, арт-хаус, бульварную літаратуру, будаваць белкульт. Не баяцца быць спрэчным і не чакаць цудаў. І яшчэ. Наш хісткі стан не адхіленне, а норма. Няправільная норма няправільных часоў. Эпохай трэба перахварэць, каб атрымаць у выніку новыя формы руху і новыя вымярэнні беларускасці.